Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой з вами. Поважаныя біскупы і святары, сёння мы скіроўваем свой позірк на апошнюю вячэру і асабліва дзякуем Богу за дар святарства. Святар, як другі Христос, з'яўляецца знакам любові Бога да чалавека. Кожны дзень ад імя Христа вы вучыце і прабачаеце, суцяшаеце і благаслаўляеце. Дякуем вам за ваше святарское служение. Мы шчыра молимся да ўсемагутнага Бога о патрэбных для вас дарах і ласках, об узмацненні ў складаных сітуацыях. Няхай святло Христа, у воскресенні якога мы чакаем, напаўняе сэрца любоўю і спакоем. Зносим подяку славами до Бога, за всех нас. Милования Бога, мы все выбранные Его, Божей моцы, Божей славе, и Святого Духа полноте. Сносим подяку славами до Бога, за всех нас. Сёння у четверг Пан Иисус установил эту святую мшу, установив святарство. И сегодня, так сказать, День святаров. Мы дякуем Пану Богу за покликание, просим Божьей допомоги, как реализовать это покликание, виконать его поводле воли Божией. И дякуем за поздравления, дякуем за ваши сегодняшние молитвы за святаров, а также само за покликание. А теперь перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти на святейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я день, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Христе, смилуйся над нами.
Молимся. Божа, Ти вшановуєш найсвятейшу вечеру, подчас якой Твой одинородный Сын, перед тим, як отдать себе на смерть, покинув костелу новую и вечную охвяру, и по силах своей любови просим Тебе, дай нам з этой великой таємниці черпать повноту життя и любови. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою жив, владаричи єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Літургія слова сьогоднішньої мши концентрує нашу увагу на пасхальній вечері і ахвярним служенні. У часи Старого Заповета нащадки Абрагама споживали пасхальне ягньо на успомін об вызволении з єгипетської няволі. У Новым Заповеце Езус Христос устанавливае сакраментальную вячэру і загадвае вучням спажываць ягонае цела, каб атрымаць вечнае жыццё. Евангелие паказвае нам прыклад ахвярнага служэння Езуса, які схіляецца і абмывае ногі сваім вучням. Гэтым чынам ён дае нам прыклад да наследавання. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні сказаў пан Майсею і Аарону ў зямлі егіпецкай: «Месяц гэты няхай будзе ў вас пачаткам месяцаў. Ён для вас будзе першым сярод месяцаў года. Звярніцеся да ўсёй грамады Ізраіля і скажыце: у 10-й дзень гэтага месяца няхай возьме сабе кожны ягня для сваёй сям'і, ягня для дому. Калі ж сям'я будзе малая, каб з'есці ягня, то няхай разам з бліжэйшым да яго дому суседам возьме ягня паводле колькасці людзей. На кожнага столькі, колькі можа з'есці, разлічыце гэтае ягня. Ягня павінна быць без заганаў, самец аднагадовы. Выбраць можаце яго з ягнят або казлянят. І будзе яно ў вас да 14-го дня гэтага месяца. А пасля уся грамада Ізраіля зарэжа яго на змярканні, і возьмуць ягоную кроў і пазначаць ёй вушакі і бэльку над дзвярамі ў дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае, спечанае на агні, будуць есці яго з праснакамі і горкімі травамі. Так будзеце есці яго. Сцёгны вашыя будуць апаясаныя, сандалі на нагах вашых і кій ваш у руках вашых. Есці будзеце паспешліва, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я прайду па зямлі егіпецкай і заб'ю кожнага першынца ў зямлі егіпецкай, ад чалавека аж да жывёлы, і учыню суд над усімі багамі Егіпта. Я Пан. І будзе кроў знакам на вашых дамах, дзе вы будзеце. І калі я убачу кроў, абміну вас, і не будзе сярод вас згубнага мору, калі буду караць зямлю егіпецкую. І дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго, як свята Пана, праз усе пакаленні вашыя. Паводле вечнага загаду будзеце святкаваць яго. Гэта Слова Божае. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Чым адзячу я
пану за ўсе яго добрадзействы для мяне. Келих збавлення узніму і буду закликать ім'я пана. Келих за победу, гэта кров спаси, каштовная в очах пана, смерть яго святых. Я слуга твой, сын слуги твоей, ты разорвал мои кайданы. Келих за победу, гэта кров спаси. Я принесу тебе ахвяру хвалы и буду закликать имя пана. Виконую свои обяцания для пана перед усім яго народа. Келих за победу, гэта кров збавцы. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага запавету у крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе». Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Даю вам новую заповедь, каб любили один одного, як я полюбил вас. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоим. Читання святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. Перад святам Пасхі Езус, ведаючы, што прыйшла гадзіна ягоная перайсці ад гэтага свету да Айца, полюбіўшы сваіх у свеце, да рэшты іх полюбіў. І падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіліў сэрца Юды Сымонава Іскарыёта, каб выдаць яго, Езус, ведаючы, што Айцец усё аддаў у рукі ягоныя, і што ён выйшаў ад Бога і да Бога ідзе, устаў з-за стала, скінуў верхнюю вопратку
і, узяўшы палатно, падпіразаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатном, якім быў падпяразаны. Падышоў да Сымона Пятра, той сказаў яму: «Пане, ты хочаш абмыць мне ногі?» Езус адказаў яму: «Тое, што я раблю, ты цяпер не разумееш, але зразумееш пасля». Сказаў яму Пётр: не абмыеш ніколі маіх ног». Езус адказаў яму: «Калі не абмыю цябе, не будзеш мець удзелу са мною». Сымон Пётр кажа яму: «Пане, не толькі ногі, але і рукі і галаву». Сказаў яму Езус: «Абмытаму трэба толькі ногі абмыць, бо ўвесь чысты. І вы чыстыя, але не ўсе, бо ведаў, хто выдасць яго. Таму і сказаў: не ўсе вы чыстыя. А калі абмыў ім ногі, апрануў вопратку сваю і зноў сеў за стол і сказаў ім: ці разумееце, што я зрабіў вам? Вы мяне называеце настаўнікам і панам, і добра кажаце, бо я ім ёсць. Калі ж я пан і настаўнік абмыў вам ногі, то і вы павінны абмываць ногі адзін аднаму. Я даў вам прыклад, каб вы рабілі, як я зрабіў вам». Гэта слова Пана. Поважаныя святары, консекраваныя особы, дорогие браты и сестры у Христе, сегодня мы называем Великий Четверг, тому что у сегодняшний день Христос, установив этот великий дар, святую імшу, а так само святарства, і дав приклад милості, любові, коли обмив ноги своїм учням. І тому ми тепер припомним, що нам говорить Святое Писание об этом великим дню, бо так само після той вечері Пан Єсус пойде на гору Олівную, каб молиться, бо його вечором, Великий Четверг, уже заберуть те, которые против его выступали, не принимали, что он Сын Божий. А чему ты называешь себя Сыном Божьим? Его заберут и будут приговаривать до великих покут и смерти на крыжи. И мы примем, что нам говорит книга мудрости, книга святая, Божья книга, Библия, самая распространенная книга, которая дает отказы на все питания. Святое Писание нам говорит, что Иисус народился в Назарете, святая семья, Иисус, Мария, Юзеф. Иисус жил в святой семьей в Назарете 30 годов. После
Пачаў науку. 3 гады Езус вучыў, сабраў вучняў, апосталаў, каб яны потом таксама прадоўжвалі яго навуку. Ён вучыў правдзівай веры ў Бога, Айца, які стварыў неба і зямлю. Так гаворыць Святое Пісанне на пачатку. Першы сказ Святого Пісання. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. Далей. Створым чалавека по нашаму вобразу. І Бог стварыў чалавека, даў свой образ. Бог – это найвышшая мудрость, любовь и святость. И дав нам таксама и мудрость, и любовь, и святость. И только с Богом мы можем в этом узрастать. И таксама, коли Иисус вучил, то Он подтверждал свою науку такими незвыклыми здареннями. Уздоровлял хворых, очищал прокаженных, выгонял опутанных тих демонов, навіть воскрешал померлых. Лазар, я тебе говорю, выйди з могилы. И після 4 дней, як помер Лазар, он выходит живым. Хто може гэта зрабіць? Толькі сила и моц Божага. А Пан Езус быў Сын Божий, и Он мог это зрабіць. И вось у чацвер Езус скажа вучням сваім, каб яны прыгатавалі вячэру, апошняя вечера, тайная вечера, як малюють художники. У часе гэтай вечеры Пан Езус дае нам вялікі дар. Што цяпер? Святую імшу. Заменяе хлеб и вино у Божие тело и кровь. Кажа так само вучням своим: берите, ешьте, то есть мое тело, берите и пейте, то есть кровь моя. И Пан Езус устанавливая великий дар святарства, кажучи вучням: гэта вы рабіце на мою память. Який великий дар, брати і сестри в Христі, ми маємо святая мша. Поглядите, Генрих Сінкевич, лауреат премії Нобеля по літературі, пише: помирають королі і цари, розпадаються країни, а святая мша відправляється як давней. 2021 год от народження Пана Ісуса. І хутка буде 2000 год, як Пан Ісус установив эту святую імшу. Римський папа, святий Ян Павел II, каже: святая імша есть вершина і криниця нашого життя. Вершина. Нема, дорогі брати і сестри в Христі, нічого важнішого на землі, як молитися і присутничати на святої мші. До кого ми приходимо у святої мші? Ми зустрічаємося тут з Паном Ісусом. Пан Ісус голосом святара каже: берите и пейте, то есть тело мое и кровь моя. Это, как каже Пан Ісус, это силой Божией заменяется тут на алтари хлеб и вино, Божие тело и кровь. Однойче святар Італії сомневался,
Чи я гэта трымаю цело Христа у руках, калі стаў сумнявацца, кроў упала на алтар. І ёсць в Італіі касцёл, где памятка аб тым захавалася, што кроў упала з гэтага прычасця на алтар. Таксама в других месцах таксама гэта паўтараецца. Як Пан Езус хоча нам паказаць правду, што ў прычасці і в камуні святой ёсць правдзівае цело і кроў Пана Езуса. Гэта вершына нашага жыцця, гэта крыніца нашай святасці, крыніца нашай духоўнасці. Бо, як уже гаварыў, Пан Бог – гэта найвышшая мудрасць, любовь і святасць. І калі мы прынимаем Божье тело і кроў Христа, мы напаўняемся Духом Святым, які нас напаўняе і мудрасцю, і любов'ю, і святасцю. Браты і сёстры, адкрыем на гэту правду. І гэта ёсць правда. Як чалавек пасля малітвы адчувае сябе узмоцненым. Почему Лермонтов написал стихотворение «Молитва»? «В минуту жизни трудную теснится в сердце грусть. Одну молитву чудную твержу я наизусть. Мне становится легко-легко». Это молитва. А коли мы приходим у святыню молиться, коли мы принимаем Божье тело, это еще больше нас тут мощняє. Наставница однойчі говорить: «Святар, а вы ведаете, коли я выходжу в неделю після святой мши, я отчуваю духовную силу и радость на всю неделю». Вот что дает нам молитва. Тому, браты и сестры, старайтесь знаходить час, каб распочинать и кончать день молитвой, каб у неделю приходить на святую мшу, каб что месяц повидаться и в часе той мши полностью присутничать, не только прийти, спевать, Слово Божие слухать, але принять коммунию святую, Божье тело и кровь. Тому мы постараемся зрозуміти эту правду, правду святого Павла, апостола, який преслідував християн, Христос якого навернув: «Шавле, Шавле, чому ти мене преслідуєш? А хто ти? Я Христос». І як святий Павел одразу все зрозумів: а що мені робити? Проповідуй Слово Божие. І святий Павел становиться вже тим 12-тим апостолом, бо Юда, як сьогодні слухали, здрадив Пана Ісуса, подався спокусам гэтага демона і видав Пана Ісуса, а святий Павел повірив, прийняв правду і став апостолом. І святий Павел говорить: «Усё могу у узмацняющем меня Христе. Ничем не хочу радоваться, только крыжем, где был распятый Христос». Так само сёння, у Великий Четверг, Пан Ісус дає нам яшчэ великий дар, устанавливая святарство. І говорить апостолам: «Калі замінив хлеб вино Божие тіло кров, і ви гэта так само робіце». І апостолы починають уже відправляти святую мшу. А так само апостолы починають уже посвящать у святари тих, которых Бог призывает, своих наступников. І, як бачите, гэта працягваецца до наших часов і буде протягуватися до конца свету. Пан Ісус сказав: «Брамы пекельные не перемогут святыню». І владарство Божие так само не перемогут. Тому сёння День святаров. Сёння святари дякують святари Пану Богу за дар призвання. Это великий дар. І просять Пана Бога о потребной ласке и допомогу
каб выканаць волю Пана Бога, які призвав їх служити Богу і людям. Ось задання святара – служити Богу і людям. І стати перед Богом з чистою душою. У Москве так само журналисты задают питання православному святару Всеволоду Чаплину. «Святар, для чого ви живете?» Як він відказав, «Я живу для того, каб стати перед Богом з чистою душою». І так само задання святара, каб проповідувати віру в Бога, узлюби Бога усьою душою, усім серцем своїм і усіми силами своїми, і узлюби ближнього, як самого себе. Ось головне задання святаров – проповідувати, навчати віру в Бога і давати приклад любві ближнього, як самого себе. І цей приклад перший, можна сказати, дав Пан Єсус. І Він перед своїм терпінням і смертю на крижі умиває ноги своїм учням у знак любові до ближнього. І ви це робите, оказуєте любов для ближнього. І всі християни, всі люди повинні так робити, показувати і оказувати любов до ближнього. Після вечері Пан Єсус пойде на гору Олівну. І Він буде молитися. Так буде моцно молитися, що просто кров буде в нього виступати. Пот як кров буде. Буде молитися до Бога Отця, как про свои терпения и смерть на крижі виконать Його волю, а терпения будут великие. Ему живому будут убивать гвозди у руки и ноги, сердце пробьют копьем, и Он будет терпеть за нас, как мы могли вернуться у Володарство Небесное. Злый дух демон наших перших родителей, Адама и Еву, обманув. Бог заборонив брати плоди з дерева одного. А ten демон говорить, візьміть ten плод. Ви так само будете, як боги. Бачите? Предказує великость, а приготовляє грех. І коли наші перші родители Адам и Ева взяли этот плод, зрозумели, что они не послухали Бога, а послухали демона и починали ховаться от Бога. А где мы от Бога сховаемся? Адам, не утекай. Прийде женщина, потомство якое, переможе это демона и верне тебе Володарство Небесное. І ось ми бачимо, як Пан Бог приймає тіло чоловіка, Пан Єсус, як Він 3 роки вчить, як свої науки підтверджує великими такими з'явами, як вже говорив, уздоравлює хворих, воскрешає померлих. І ми приймемо, брати і сестри, цю правду, тому що наше задання, як говорить Бог, стати перед Богом з чистою душою. Тому що земне життя буде продовжуватися. Є така книжечка «Життя після життя». І в Евангелії ми читаємо: «Убачив я нове небо і нову землю, бо це небо і ця земля пройшли, і мора уже нема». Апостоли, учні Пана Ісуса, вони так само пойдуть на мученицьку смерть. Святий Петр, який 3 рази відказався від Пана Ісуса, а Пан Ісус приказав, що півень не заспіває,
а ты 3 раза от меня будешь отказываться. А перед этим Петр говорил, что я житё свое отдам за тебе. Не, Петр, не отдаши ты свое житё, ты от меня будешь отказываться. И святый Петр так само, коли вже ви його обвинили, приговорили до смерти, он говорит, не прибивайте меня до крижа, головою вниз меня прибивайте, бо я недостоин помирать так, як мой научитель, пан Єсус, бо я 3 рази від його відказався. І ось, брати і сестри, учні своєю этой мученической смертью подтверждают эту правду, яка триває уже 2000 годов. И эта правда будет тривать до конца свету, когда придет другое життя. И тому, браты и сестры, молимся мы, как мы познали правду. А есть одна правда. И найбольше об этой правде говорит Бог в Святом Писании. В Святом Писании Пан Бог все нам говорит об себе, что Он створил небо и землю, что Он створил человека, что мы все дети Бога. Коли мати тебе забуде, я тебе ніколи не забуду. Ну, ось бачите, яка велика любов до нас. І тому будемо мудрими. На любов Бога ми так само будемо відказувати своєю любов'ю. Ми будемо приймати все те, що Пан Ісус нам дав про свої терпіння і смерть на крижі. Він дав нам сакрамент хресту, очищає від гріхів, сакрамент сповіді, у сповіді пробачає гріхи. Кожен з нас своїм тілом і кров'ю, коли ми приходимо на святу мшу і приймаємо комунію. Ну що ми маємо? Ми маємо розум, ми вчимося, ми там пишемо наукові праці і так далі, але ми на першу чергу повинні повстати, прийняти те, повинні, що нам говорить об вищих вартостях. Шукайте спочатку володарства Божого, усе буде вам дадено. І ми повинні застановитися, отколь ми, ціль нашого життя і що нас чекає. Що нас чекає? А чекає нас суд Божий. Є Божий суд. Так Лермонтов на смерть Пушкина написал. И есть Божий суд, и есть судья, который не подвластен ни звону злата, ни звону серебра. Он подтвердил слова Святого Писания. Убачив я белый трон, заседающий на нем, перед лицом которого были собраны все люди. Вот так, братья и сестры, пам'ятайте об этом, что мы станем перед Богом, и треба стать перед чистой душою. И Он скаже, Ян, Мария, я за тебе на крижі терпел, мне прибивали гвоздями руки и ноги, я дав за тебе свое життя, а ты не знайшов часу, как познать эту правду, как принять эту правду, как жить по этой правде. И одни люди познают эту правду, принимают эту правду, идут навіть на мученическую смерть за эту правду, а другие, этот костел, памятаете, был спортивная зала, чи ж можно заменить такую святыню на спортивную залу, как проследовать святаров, Сибирь, кардинал Шонтак 10 годов отбыв в Сибирь. Вот бачите, браты и сестры, выбираем и дорогу. Третьей дороги нема. Будем молиться, будем жить с Богом, будем проявлять мудрость, любовь и святость. Не будем молиться. Алкоголь, наркомания, неморальное житье, забойство, самобойство. Вот выбираем мы дорогу. Мы свободные люди. И мы все маем для того, чтобы выбрать дорогу правды, дорогу наследовать Пана Иисуса, как наследовали апостоли. А теперь, братья и сестры, узнесем наши молитвы до Бога, який праз крижову ахвяру своего Сына, жадая, как мы приносили ахвяру самих себе, узнесем наши покорные просьбы. Молимся за Божий касцёл, каб ён зрабіў чалавецтва, каб ён збіраў чалавецтва за супольным эўхарыстычным сталом,
Цябе просім. Молімся за нашу краіну, каб насталі ў ёй справядлівасць і супакой. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны цэлебравалі найсвяцейшую ахвяру з пашанай і глыбокай верай. Цябе просім. Молімся аб хутчэйшым спыненні пандэміі каранавіруса для ўсяго свету. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы зразумелі, што ў кожнай святой імшы здзейсняецца адкупленне чалавека і свету. Цябе просім. Помолимся за наших померлых родителей, знакомых, как добрый Бог дал им життя вечное у небе. Тебе просим. И теперь у хвилину тишини нехай кожен з нас представить Пану Богу свои особистые просьбы. Тебе просим, Боже, дякуючи Тобі за найсвятейший дар откуплення, який обновляється у кожній святої мші, просим одарить нас своєю ласкою, каб ми годно удзельнічали в гэтай збавчай таємниці праз Христа, Пана нашого.
Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Божа, да поможи нам годно удзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эвхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа наша адкуплення праз Христа Пана нашага. Пан з вами. О, гору серце, подякуєм пахахано Богу нашому. Соправды годно это и справедливо, слушна изба хавенна, ка мы завсёды усюды Тебе складали подяку. Пане святый Ойча, усемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашага. Ён соправдный вечный святар установил обрать неспынной ахвяры, и перший себе самого принес Тебе, як ахвяру збавления, а нам наказал складать ее на успомин об себе. Его тело за нас ахвяраванное, гэта духовный посилок, які нас умацовывает, а кровь за нас пролитая, гэта духовный напой, які нас очищает. Тому разом с хорами ангелов мы прославляем Тебе, с радостью ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна повышения, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана, осанна повышения. Соправды Божа, Ты святый, криниця усілякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэтыя дары росой Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, коли добровольно выдав себе на муки, узяв хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и раздавав своим вучням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері, узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць».
Гэта вялікая таямніца вехеры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего присягания. Успоминаючи смерть и из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, примающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одном. Памятай, Пане, про костел Твой рассеяны по усім свете. Удоскональ яго ў любові разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казіміром і усім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, о єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прича Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наші, але на віру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарися супокоем и едностью,
які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе гріхи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи і світу, подари нам супокоє. Це і поєднання церкви по нашого Христа, нехай допоможе нам примачувати зерно життя вічного. Пане Ісусу Христе, не прилетіло і крові Твої, не будемо нести до суження, тьми Твоє, нахай здоровляє мою душу і тіло. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликали на вечеру Ягоную.
Jezus, nas zastąpi, Łańcuchach jak złodziej, Sadajon wychodzić. Kajdanach skuty, cierpieć ją pokuty, w nowym domie mleje lec przytomny, kaja w dobra gania zyczyć, a szukancom Pana liczyć. Jezus nasz okrarny, sudzany był marno. Прославляй, Сионе, згавцу, пастира і щастя давцу, гімном пісней уславляй, хоть не зможем все створення, подудячить за збавлення. Славу всьому співай, реч судовну незвичайну, хліб живий і життя дайний, хочем сьогодні усхвалять. За столом святой вечери, у любви своей безмерной, дался небо споживать. Все, что Христос на вечери справил, то есть годно с верой, нам наказывание чинить. Празднево установление, оклярный дар збавления, хлеб с вином перемянить. Верить нам належит смело, хлеб ягодным стався телом, а вино святой крывёй. То не бачить не умеешь, только верой зразумеешь, и отчуешь только ёй. Это хлеб анёлов Божий, стал пасихом подорожным, что имкнутся до небес. Хлеб соправдный слугам Божий, сам давать его не можно, бо его дал сам Христос. Ты все ведаешь и можешь, всемогутный вечный Боже, живешь верных на земле. Дай, как мы в хвале небесной, со святыми годной песней, славить гэтый хлеб могли. Амен.
Молимся, усемагутны Божа, учини, каб мы в часовым житті, умацаваны вечерой Твоего Сына, заслужили стать удельниками Его небесной гостины, які живе владарить на веки вечные. Послухайте, коли ласка, об'яви. Переживаем святый пасхальный Тридиум. Завтра касцёл святым святой мши не цэлебруе. Адбываецца урачыстая адарацыя крыжа, якая распачнецца ў нашым касцёле о 19 гадзіне і будзе транслироваться на беларускае тэлебачанне. У Великую суботу на працягу дня у касцёлах адбываецца пасвячэнне благаслаўлення велікодных страваў. У нашым касцёле благаслаўленне распачнецца о 8 гадзіне раніцы і будзе до 18 гадзіны вечара, кожныя паўгадзіны. Памятаем, што пасвяціць велікодныя пакармы гэта не азначае перажыць Пасху. Як узгадував ксёндз біскуп, для гэтага трэба яшчэ быць у споведзі, прыступіць да святой камуніі. Напэўна, у касцёлах будуць яшчэ спавядаць у гэтыя дні, у суботу. Скарыстайцеся гэтай магчымасці, каб сапраўды перажыць Пасху па-божаму, не толькі з пакармамі, але і з Божай ласкай у сваім сэрцы. Святая літургія імшы вігіліі пасхальнай распачнецца ў нашым касцёле у 21:45 і будзе транслироваться таксама на беларускае тэлебачанне. У часе святой імшы будзе адбывацца аднаўленне абяцанняў хросту. Для гэтага кожны вернік павінен мець свечку, каб запаліць яе як сімвал Хрыста і разам з Христом аднавіць тыя абяцанні, якія некалі за нас казалі нашыя бацькі і бацькі хросныя. На Вялікдзень урачыстая велікодная працэсія ў нашым касцеле распачнецца о 7 гадзіне раніцы. І таксама будзе святая імша. Святыя імшы на Вялікдзень 4 красавіка ў нашым касцёле яшчэ о 10 гадзіне, 11:30, 13 і 18:30 вечарам. Велікодны панядзелак, таксама яшчэ свята. Святыя імшы ў нашым касцёле ў 7:15, 8, 12 і 18:30 вечарам. Цяпер адбудзецца перанясенне найсвяцейшага сакраменту да сімвалічнай цямніцы, на ўспамін заключэння Езуса у вязніцу пасля яго малітвы ў аліўным садзе. Таксама і мы, узгадваючы падзеі той ночы, будзем лучыцца з ім у ягоных цярпеннях. Трыванне ў ціхай, малітоўнай адарацыі дапаможа нам глыбей спасцігнуць і перажыць таямніцу самаахвяравання Божага Сына. Зараз памолімся малітвай да святога Роха аб выбаўленні ад пандэміі каранавіруса. Божа, які пра свайго анёла абяцаў святому Роху, што кожны, хто шчыра папросіць яго аб заступніцтве, будзе захаваны ад усялякай згубнай навалы, учыні, просім Цябе, каб мы, тыя, хто пабожна святкуе ўспамін ягоных заслугаў, былі захаваныя ад смяротнай хваробы душы і цела. Божа, Цябе праслаўляюць усе святыя,
просьбы, якіх ты выслухоўваеш, прыносячы палёгку ўсім, хто просіць апекі тваіх абраннікаў. Учыні, каб тыя, хто ушаноўвае святога Роха, праз яго заступніцтва былі вызвалены ад цяжкіх і заразных хваробаў, якія святому Роху самому давялося зносіць. Святы пілігрыме і лекару, ты клапаціўся пра хворых у дні эпідэміі, твае веды і паламяная малітва заўсёды давала іншым надзею. Просім цябе заступіцца за хворых, асабліва за самотных, якія пазбаўленыя апекі і надзеі, і падтрымліваць іх у цяжкую хвіліну. Амен. Таксама памолімся літаніяй да крыві Христа. Кірія елейсон. Христе, пачуй нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Тройца, Адины Божа, кроў Христа, Адзінароднага Сына, Айца спрадвечнага, выбаў нас. Кроў Христа, уцелаўлённага Слова Божага, выбаў нас. Кроў Христа, новага і вечнага запавету, выбаў нас. Кроў Христа, якая сплывала на зямлю пры кананні ў садзе аліўным, выбаў нас. Кроў Христа, якая сцякала пры бичаванні, выбаў нас. Кроў Христа, якая сачылася з-пад цярнёвай кароны, кроў Христа на крыжы пралітая, кроў Христа расплата за нашае збаўленне, кроў Христа, без якой няма прабачэння, кроў Христа, якая ў Эўхарыстыі поіць і ачышчае душы, кроў Христа, крыніца міласэрнасці, кроў Христа, якая перамагае злых духаў, кроў Христа, мужнасць мучанікаў, кроў Христа, моц веравызнаўцаў, кроў Христа, крыніца чысціні паннаў, кроў Христа, падтрымка ў небяспецы, кроў Христа, прахалода працуючых, кроў Христа, суцяшэння смуткуючых, кроў Христа, надзея ў пакаянні, кроў Христа, палёгка паміраючых, кроў Христа, супакой і радасць сэрцаў нашых, кроў Христа, задатак жыцця вечнага, кроў Христа, збаўлення душаў чысцовых, кроў Христа, якая усялякай хвалы і пашаны найдастойнейшая, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Адкупіў ты нас, Пане, крывёю сваёю, і учыніў нас валадарствам Бога нашага. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты адзінароднага Сына свайго устанавіў Адкупіцелем свету, і праз кроў, якую даў магчымасць вымаліць прабачэння, дай нам, просім, годна ушанаваць ахвяру нашага збаўлення і праз яе мець абарону ад зла часовага на зямлі, каб радавацца вечнаму шчасцю ў небе, праз Христа Пана нашага.
Смерть избавить людский род, ел на свете невезерне, слово кину у народ. Судовьем дали безмерный, скончил там послання ход. Ночь опошню привечери, стыдичу братами зла, здесь не вчито, як належить, як закон потребовал. Учням сам себе доверил, и хлеб з рук своих им дал. Слово целовал над словом, словом знамяет цело хлеб. Один от кровь Христова, не спаси, не зрокляне. Только вера Божия мова, сердце певне настрочне. Вера в величным сакраментом, поклонимся широм все. Братья, второе право, Боже новым закажет, что нам розум не тлумачит, святой веры приносит. Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, до Отцу вечного святла.
касцёл яшчэ будзе адчынены, можна ў прыватнасці